В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молимся и просим здоровья, потребных ласк и Божьего благословения з нагоди дня народження для Вероніки, Катерини і Наталі. Ein, zwei, двоих, а де третя, нема. В дорозі. О, вот, Господи. Нехай Боженька благословляє так само в дорозі. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, да поможи нам старанно подрыхтоваться до престя Христа Твоего Сына. Каб, коли Он прийде и постукая в наши двери, знайшов нас у молитовном чуванні и радостным прославлении приходячего Збавцы, який с Тобою живей володарить. У едности Духа Святого Бог прозуще веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. Слово, якое бачу Ісая, сын Амоса, про Юдею и Иерусалим. И станется у апошние дни, что гора дому Пана будет поставлена на вершине горов, и узвысится понад погорками, и потекут до ее все племены, и пойдут многие народы, и скажут: «Придите и узыдем на гору Пана, у дом Бога Якубова, и навучит он нас своим шляхам, и мы пойдем ягоными стежками, бо с Сиону выйде закон, и слово Пана з Иерусалима, и будет он судить племены, и осудить многие народы, и перекуют мячи свои на плуги, и диды свои на серпы. Не уздыме народ на народ мяча, и не будут больше учиться воевать. Доме Якуба, придите, и пойдем у святле Пана. Это Слово Божие. С радостью пойдем у дом Пана Бога, с радостью пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали: пойдем у дом Пана, восстоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. С радостью пойдем. Туди узыходять поколení Пана, как поводле свечения Израиля прославлять имя Пана. Там стоят судовые троны, троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Просите миру для Иерусалима, нехай спокой мають тыя, хто любить себе. Нехай буде мир у мурах Твоих,
добробыт у палацах Твоих. Радостью пойдем. Деля братов моих и ближних моих, скажу я мир Тебе. Деля дома Пана Бога нашего, буду жадать добра Тебе. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пане Боже наш, приди нас бавить, покажи обличье Твое, и мы будем избавлены. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, і коли Єсус увайшов у Кафарнаум, падышоў да яго сотнік і прасіў яго, кажучы: «Пане, слуга мой ляжыць дома спаралізаваны і страшэнна пакутуе». Єсус кажа яму: «Я прыйду і вылечу яго». Сотнік жа сказаў у адказ: «Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой, але скажы толькі слова, і ачуняе слуга мой. Бо я чалавек падуладны, але маю пад сабою жаўнераў, кажу аднаму: ідзі, ідзе, другому прыйдзі, прыходзіць. І слузе майму зрабі тое і робіць». Пачуўшы гэта, Єсус здзівіўся і сказаў тым, хто ішоў след за ім: «Сапраўды кажу вам, ні ў кога ў Ізраілі не знайшоў такой веры. Кажу ж вам, што многія прыйдуць з усходу і захаду і сядуць за стол з Абрагамам, Ісаакам і Якубам у валадарстве нябесным». Гэта слова Пана. Хвала. Сядьте, дорогие браты і сёстры. Цікавыя словы, якія сёння прамаўляе Єсус, але гэтыя словы скіраваныя у бок чалавека, які выказаў веру ў яго. То есть, бачым, Єсус як бы патрабуе, не то што патрабуе, дамагаецца нават, каб мы вызнавалі ў яго веру. Бачым, народ, той выбраны народ, да якога ён прыйшоў, не прызнае яго, не верыць, не толькі не прызнае Єсуса, бо тут прызнаванне гэта трошачкі так, можа, не тое, але папросту гэты народ не верыць у Бога. Як Христос неаднаразова, яны толькі гаворыць вуснамі, ушаноўваюць мяне, а сэрца іх недалёка. Вуснамі ушаноўваюць Бога, а сэрца іх недалёка. Пагэтаму і Христос так з ахвотаю сведчыць пра тых людзей, якія вызнаюць веру, хваліць гэтых людзей, захапляецца гэтымі людзьмі, як бы сведчачы пра тое, што з-пад носа ў Ізраіля забіраюць валадарства нябеснае, якое здабываецца праз веру. Вось для нас сёння вельмі важна вось гэта зразумець, што нябеснае валадарства здабываецца праз веру. І мы верым, і мы здабываем нябеснае валадарства вераю сваёю. Мы не ведаем, што чыніў гэты сотнік, не думаем, што ён чыніў там, быў такі справядлівы ў сваіх учынках, але ён прыйшоў да Єсуса, ён засведчыў веру ў Єсуса, захапіўся Єсусам і атрымаў Божую ласку. Пагэтаму так, на першым месцы заўсёды стаіць вера чалавека, на другім месцы заўсёды стаяць учынкі чалавека, бо яны не ідуць перад вераю, яны заўсёды ідуць пасля веры. Таму што па веры нашай даецца нам
і па веры нашай мы робім нашыя ўчынкі. Вось гэта мы усвядамліваем, гэта заўсёды стараемся адчуць у нашым жыцці кожны з нас. І няхай Пан Бог благаслаўляе кожнага з нас. Няхай сцеражэ, няхай узмацняе нашу веру, бо бачым першы дзень Адвента, дзе якраз Христос, хоць учора, як кажуць, і так троху было страху, было такое, што ж будзе, як будзе, але сёння Христос гаворыць, ну, вы павінны верыць, узмацняйцеся ў веры. Ён натхняе нас на веру. Натхненне Христа распачынае Адвент, натхненне, каб мы паверылі. Амен. Распачынаючы перыяд Адвенту, час радаснага чакання, узнясём да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён адорваў сэрцу людзей Божым спакоем, Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб Дух Святы ўмацоўваў іх у час выпрабаванняў, Цябе просім. Молімся за маладыя сужэнствы, каб, пераадольваючы цяжкасці, якія іх сустракаюць, яны ўзрасталі ў ахвярнасці і сталасці, Цябе просім. Молімся за тых, хто набліжаецца да парога вечнасці, каб яны адыходзілі з гэтага свету, паяднаўшыся з Богам, Цябе просім. Я хочу помолиться тут таксама за памерлых, якіх мы знаходзім падчас нашых раскопак. Няхай Христос Пан адарыць іх радасцю жыцця вечнага, даруе ім усе правіны, увядзе ў нябеснае валадарства, калі яны знаходзяцца ў чыстцу. Хочу помолиться таксама за памерлага Мітрафана Козел, просячы, каб абмыты крывёю Христа увайшоў радасці нябесныя. Цябе просім. Прашу Божага благаслаўлення, апекі Маткі Божай, асаблівым чынам Маткі Божай, як я называю налібокскай Мадонны нашай, которая так валадарыць у нашым гэтым касцёле. Это вельмі важна. У нас так ёсць вельмі цудоўныя абразы, але гэты абраз знаходзіцца ў галоўным алтары касцёла. Я прашу заступніцтва гэтай найсвяцейшай Панны Марыі з гэтага абраза для Веранікі, Кацярыны, Наталлі. Малюся заступніцтва айца Фабіяна для іх, нашага нябеснага заступніка, нашага цудатворцу, каб святы Фабіян выпрасіў патрэбныя ласкі для іх сем'яў, для іх блізкіх, родных. Цябе просім. Малюся і прашу за хутчэйшае спыненне ваенных канфліктаў, святло Духа Святого для тых, ад каго-то залежыць. Цябе просім. За людзей церпячых, асабліва несправядліва, якія церпяць. Я прашу Бога Всемагутнага і прашу для іх моцы, сілы і застацца пры веры. Цябе просім. І за нашых ахвярадаўцаў, за ўсіх, хто прыходзіць дапамагаць нам, асаблівым чынам на раскопкі. Вот там, я дзякую за сённяшні дзень. Сёння мы так шмат таксама зрабілі, закрылі. І закрылі вось гэты ўваход належна, што падрыхтавалі яго да ўсякай непагоды, што можна там будзе спакойна ўваходзіць, і на галаву ліцца не будзе, і не будзе, як кажуць, усё гэта шкодзіць нашым раскопкам усім. І за тыя, хто прыходзіў сёння дапамагаць, там рабілі парадак, там, як кажуць, і лапатамі, і граблямі, і это няхай Пан Бог благаслаўляе, сцеражэ, заўсёды захоўвае кожнага чалавека, хто стараецца дапамагаць, некаторыя здалёк нават папрыходзілі. Божай ласкі, Божай апекі для ўсіх. Дзякую вам. Цябе просім. Пане, асвятлі нашыя сэрцы святлом Тваей ласкі, учыні, каб мы, пазнаўшы Тваю волю, верна яе выконвалі праз Хрыста, Пана нашага. Амен.
Благословен Ты, Пане Боже, всю світу, подякуючи Твоїй щодрості. Ми отримали хліб, плод землі, праца рук людських, а херомів Тобі, як настав для нас хлібом життя. Благословен Ти, Боже, навіки. Прости таємницю Твоєї води і вина, дай нам Божий дух, Господи, Христа, і прийняв нашу Молитесь, брати і сестри, щоб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай. Пане наш Боже, прийми, просим, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Твоей щодросці, атрымалі, якія сыноўні адданасцю Табе ахвяруем, учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваей славы, і каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з даверам чакаем. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы авяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы: святы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Попраз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана, Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сину Бога живого, змилуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Христе, Сыну Бога живого, змилуйся надо мною. Это великая таямница веры.
Panie, uspominaючи звавчую муку Твоєго Сина, так само Його цудовне воскресіння в небовшесті, і чекаючи другого престя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела, і прийми його як ахвяру, якою Ти пожадав бути умилостивлений, дозволь, каб ми, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Авранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усіми бискупами, всем духовенством, всем народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, кая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласці Твоей дошел з этого свету. Милостиво прими владарство Твое, где мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз яко даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, а имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моць, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи мне, зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана наша Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа не называй. Приди, Пане, и одари нас своим спокоем, дабы радовались перед Тобой с чистым сердцем. Хай буде Бог прославлений. Хай молимся, Боже наш Ойче, нехай пленным буде нашу делу этой таемницы, праз якую Ты ведешь нас земных пилигримов по дороге до неба, и вучишь усим сердцем любить вечные доброты. Праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михале, виражи нас у змаганні, будь с нам обороною, супроть спокусов и пастах злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душа уснують по свете. Амен. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа.